Прэм'ер дзяржаўнага савету КНР Лі Цян вярнуўся ў Кітай пасля афіцыйнага візіту ў Беларусь. Прэс-служба Лукашэнкі і дзяржаўныя медыі хваляцца вынікамі перамоваў. Але, як высветлілася, апавядаюць не ўсё. Чаму беларускі бок маўчыць пра дамоўленасці наконт грузавых цягнікоў у Еўропу? Ірына Дарафійчук. Важны госць вярнуўся на радзіму. Вынікі афіцыйнага візіту прэм'ера дзяржаўнага савету КНР Лі Цяна ў Беларусь лукашэнкаўскія медыі следам за дыктатарам ужо назвалі гістарычнымі. Я убежден, что все, о чем мы сегодня договорились, послужит дальнейшему укреплению белорусско-китайской дружбы, будет способствовать благополучию и процветанию наших стран и народов. Агулам падчас візіту Лі Цяна краіны падпісалі 17 дакументаў, паведамляе прэс-служба ўраду Беларусі. Яшчэ 11 былі падпісаныя раней. Між іншага, пра супрацу ў гандлі ды інвестыцыях, навукова-тэхнічнае ўзаемадзеянне, развіццё прамысловай кааперацыі паміж краінамі, супрацу ў галіне лічбавай адукацыі і нават пра супольную вытворчасць фільму «На векі вечныя». Але ёсць аспект дамоваў, пра які не згадваюць ні высокія чыноўнікі, ні лукашэнкаўскія медыі. У камюніке, якое Міністэрства замежных справаў Кітаю апублікавала па выніках візіту Лі Цяна ў Беларусь, гаворыцца таксама пра ўмацаванне супрацы ў грузавых чыгуначных перавозах у Еўропу. Пытанне транзіту праз Беларусь вельмі істотна для кітайскага экспарту ў заходнюю Еўропу. Гэта некалькі адсоткаў ад усяго кітайскага экспарта, але гэта самы танны маршрут. І мы разумеем, што гэта была галоўнай тэмай у перамовах паміж Кітаем і Лукашэнка. Але афіцыйны Менск стварыў на мяжы з Польшчай мігранцкі крызіс. Сёлета дайшло нават да забойства праз мігрантаў польскага вайскоўца. І ў Варшаве загаварылі пра імаверны адказ – спынення грузавога чыгуначнага руху праз мяжу. Тады ж па выніках паездкі ў Пекін прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда падкрэсліваў, гібрыдныя атакі на беларускай-польскай мяжы перашкаджаюць кітайскай ініцыятыве «Адзін пояс, адзін шлях». Шантаж по поводу транзита китайских товаров у них не получился от слова совсем. Как бы они там ни хорохорились. Але экономика Польшчы ў 10 разоў перавышае беларускую, адзначае Александр Кнырович. Таму наша суседка ў адрозненне ад нас можа сабе дазволіць закрыць межы. Калі мы кажам аб тым, што Польша спыніць цалкам грузавыя адносіны паміж Польшай і Беларусю, то мы павінны казаць не толькі пра кітайскі транзіт, а таксама і пра транзіт астатніх грузаў з сярэдняй Азіі і у тым ліку і з Расіі. І цалкам гэта лічба болей за 3 мільярда, гэта прыкладна 5% ад беларускай эканомікі. Гэта вельмі істотна для рэжыму Лукашэнка. Пры гэтым у вачах Кітаю каштоўнасць Беларусі пасля 2020 года зменшылася, мяркуе аглядальнік Віталь Цыганкоў. Беларусі патрэбна была як стабільная в сэнсе такім геапалітычным краіна, якая супрацоўнічае з Захадам і праз якую сапраўды могуць ісці кітайскія тавары, якая можа быць такім пунктам для уваходжання Китая в Еўропу, адным з пунктаў. І на фоне рэзкага пагаршэння адносінаў з Захадам, на фоне санкцыяў, у гэтым сэнсе Беларусь губляе сваю прывабнасць. Пра тое, што менавіта Польшча змусіла Кітай націснуць на Лукашэнку ў справе мігранцкага крызісу, пісала на мінулым тыдні нямецкая газета «Тагеншпігель», адзначаючы, плынь нелегальных мігрантаў на польска-беларускай мяжы значна скарацілася. Але і Лукашэнка шукае паляпшэння стасункаў з Захадам, падкрэслівае Віталь Цыганкоў. І з Захадам зараз такая сітуацыя, што, як высвятляецца, трэба спрабаваць хаця бы наладжваць нейкія адносіны ці гуляць у нейкія гульні і на фоне падзеяў в Курдскай вобласці, на фоне адносін з Расіяй, на фоне будучых выбараў. Выпадкова ці не, але прыезд кітайскага прэм'ера ў Беларусь супаў з вызваленнем з калоніяў чарговай групы палітычных вязняў, якіх нібыта памілаваў Лукашэнка. Ірына Дарафійчук, Белсат. Яшчэ 5 краінаў далучыліся да апошняга пакету санкцыяў еўразвязу супраць рэжыму Лукашэнкі. А менавіта Албанія, Боснія і Герцагавіна, Паўночная Македонія, Украіна і Чарнагорыя. Усе яны кандыдаты на ўступленне ў еўрапейскі звяз. З 5 жніўня набылі моц санкцыі ЕЗ супраць 28 прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі. У спісе асобаў, якія трапілі пад абмежаванне, сілавікі, суддзі і прапагандысты. Такім чынам, цяпер санкцыі еўразвязу супраць рэжыму Лукашэнкі распаўсюджваюцца на 261 фізічную і 37 юрыдычных асобаў. А гэта значыць, што іхныя актывы на тэрыторыі еўразвязу замарожаныя, гэтым асобам забаронена заязджаць у еўрапейскі звяз.
Хворага на рак палітычнага вязня Паўла Кучынскага вызвалілі праз памілаванне. Аднак, як стала вядома праваабаронцам, мужчына з пнеўманіяй застаецца ў шпіталі. Незважаючы на праблемы са здароўем Паўла Кучынскага, яго трымалі за кратамі больш за 2 гады. Праваабаронцам вядома ўжо прынамсі 22 палітычных вязнях, якія выйшлі на волю. Такія звесткі напярэдадні агучыла служба экстраннай гуманітарнай дапамогі. Еўразвяз прывітаў вызваленне рэжымам Лукашэнкі шэрагу палізняволеных. Паводле заявы Еўрапейскай службы вонкавых сувязяў, некаторыя з іх яшчэ за кратамі патрабавалі тэрміновай медычнай дапамогі. У Еўразвязе заклікалі ўлады Беларусі забяспечыць усіх вязняў неабходным медычным падтрыманнем і вызваліць усіх апанентаў рэжыму. Таксама сёння стала вядома, што праз памілаванне яшчэ 3 ліпеня вызвалілі палітычнага вязня, былога працаўніка Белтэлерадыёкампаніі Дмітрая Лукшу. Пра гэта выданню «Наша Ніва» паведамілі ягоныя сябры. У той жа дзень на волю выйшла і жонка Дмітрая, палізняволеная Паліна Палавінка. Украина нанесла авиаудар американскими бомбами по командным пункте российского узводу у Курской области РФ. Новая реальность войны – локальный эпизод. Адказ шукаў Ян Федорович. ЗСУ выкарысталі амерыканскія бомбы GBU-39 для удару па вайсковым аб'екце ў Курскай вобласці. Гэта новая рэальнасць, з якой цяпер мусяць лічыцца расейцы. У нас няма праблемаў з выкарыстаннем заходняй тэхнікі на тэрыторыі Расіі. Мы актыўна будзем там ужываць усю наяўную лінейку зброі, наколькі будзе дазваляць сітуацыя на лініі фронту. Адзінае, на чым мы пакуль што б'емся, гэта каб нам далі дазвол ужываць самую дальнабойную зброю, пераважна амерыканскай вытворчасці. Як заявіў камандуючы паветранымі сіламі ЗСУ Мікола Алешчук, ад бомбаў амерыканскай вытворчасці пацярпелі расійскі камандны пункт БПЛА, падраздзяленне РЭП, тэхніка, ўзбраенне і да 40 вайскоўцаў. Выглядае, чарговая расійская чырвоная лінія сцёртая. Заявлялось о возможности применения тактического ядерного вооружения. Вторая неделя активного характера боевых действий. И весь мир увидел, что так называемые красные линии, которыми пугал Кремль, и, соответственно, страны НАТО, и Соединенные Штаты, оказались лишь политическим жупелом, не более того. У Курскай вобласці ЗСУ замацоўваюцца ў найбуйнейшым з захопленых гарадоў – Суджы. Нам, шчыра кажучы, гэтыя тэрыторыі не патрэбныя. Гэта вымушаны манеўр, каб вораг зразумеў, што ён таксама ўразлівы і не ўсё магутны. А 3-я штурмавая брыгада ЗСУ перайшла ў контрнаступ у Харкаўскай вобласці Украіны. Яна ўзяла пад кантроль апорныя пункты расійскіх вайскоўцаў. Як сцвярджае намеснік камандзіра брыгады Максім Жорын, наступ доўжыцца ўжо тыдзень, аднак пра гэта ЗСУ раней адмыслова не паведамлялі. О том, что активный характер боевых действий в Курской области заставляет российские оккупационные войска снимать подразделения, соответственно, с линии боевого соприкосновения непосредственно в Украине, в том числе и с Харьковского направления. Раніцаю ЗСУ нанеслі чарговы удар дронамі па нафтабазе ў Пралетарску ў Ростовскай вобласці. Расійскія ўлады рапартуюць пра збіццё БПЛА. Зрэшты, на нафтабазе ўжо цягам 6 дзён трывае маштабны пажар пасля папярэдняй атакі дронаў. Ёсць рызыка выбуху цыстэрнаў з газай і маштабных разбурэнняў у горадзе. Аж сюда запекло. Да таго ж вайскова-марскія сілы Украіны пацвердзілі знішчэнне расійскага чыгуначнага парому ў порце Каўказ Краснодарскага краю. Ён перавозіў гаручазмазачныя матэрыялы і ўзбраенні для расійскай арміі. Керченская паромная пераправа часова закрытая. Каб дамагчыся стабілізацыі фронту, нам трэба зламаць лагістыку расейцаў. Без гэтага мы не дасягнём мэты. Напрыклад, мы за 2 гэтыя гады знялі фактар Чорнага мора. З яго больш не запускаюцца калібры, не падвозяцца боепрыпасы, асабісты склад вялікімі дэсантнымі караблямі. Мы іх прагналі да Нова-Расійску. 23 жніўня ва ўкраіне адзначаюць дзень дзяржаўнага сцяга, а заўтра будуць святкаваць дзень незалежнасці. Дмытро Снегіроў не выключае магчымасці гучных акцыяў, прымеркаваных да гэтых датаў, прычым як з расійскага, гэтак і украінскага бакоў. Ян Федорович, Белсат.
Чарговы этап перадвыбарчай прэзідэнцкай гонкі ў ЗША. Віцэ-прэзідэнтка краіны Камала Гэрыс фармальна прыняла намінацыю кандыдаткі ад дэмакратычнай партыі. У сваёй перадвыбарчай прамове на нацыянальным з'ездзе дэмакратаў яна звярнулася да ўсіх амерыканцаў. Я абяцаю быць прэзідэнткай для ўсіх амерыканцаў. Вы заўсёды можаце разлічваць на тое, што я пастаўлю краіну вышэй за партыю і самалюбства. Я буду свята захоўваць асноўныя прынцыпы Амерыкі, ад вяршэнства закону да свабодных і сумленных выбараў і мірнай перадачы ўлады. Я буду прэзідэнткай, якая аб'яднае нас вакол нашых самых высокіх памкненняў. Камала Гэрыс паабяцала ў выпадку сваёй перамогі на прэзідэнцкіх выбарах сярод іншага рэфармаваць міграцыйную сістэму ЗША, а таксама працягнуць падтрыманне ўкраіны ў супрацьстаянні расійскай агрэсіі ды урэгуляваць канфлікт на Блізкім усходзе. Камала Гэрыс стала кандыдаткаю на прэзідэнцтва ЗША ад дэмакратычнай партыі пасля таго, як у ліпені дзейны кіраўнік краіны Джо Байден пастанавіў пакінуць перадвыбарчую гонку. Супернікам віцэ-прэзідэнткі на будучых выбарах, што пройдуць сёлета 5 лістапада, стане рэспубліканец Дональд Трамп. Беларуская малочная прадукцыя падаражэе ў Расіі. Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання сваёй пастановаю павялічыла мінімальныя экспартныя кошты на гэтую групу тавараў з 23 жніўня. Гэтак падаражэлі малако, згушчаныя вяршкі, некаторыя віды сырое масла, якія з Беларусі пастаўляюцца на расійскі рынак. Максімальна на 70 копеек за кілаграм. Летась чыноўнікі вызначылі шэраг тавараў, на якія усталявалі мінімальныя экспартныя кошты. Акрамя малочнай, туды трапілі некаторыя віды мясной прадукцыі ды мяса. У Еўропе адзначаюць дзень памяці ахвяраў сталінізму і нацызму. Памятная дата абрана невыпадкова. Менавіта ў гэты дзень у 1939 годзе Савецкі Саюз і Нямецчына дамовіліся падзяліць усходнюю Еўропу на сферы ўплыву. Да чаго гэта прывяло, нагадае Кацярына Гардзеева. 85 гадоў таму, 23 жніўня 1939-го, два злачынныя рэжымы, Савецкі Саюз і нацысцкая Нямецчына, падпісалі міждзяржаўную дамову. Дакумент, што запусціў кола войнаў і рэпрэсіяў, сёння вядомы як пакт Молатава-Ріббентропа. Гэтыя рашэнні прымаліся цалкам таямніча і маем той вынік, што адбыўся фактычна перадзел усходняй Еўропы паміж Гітлерам і Сталінам, кожны з якіх разлічваў на свае інтарэсы і прыярытэты. Риббентроп вез в Москву договор о ненападении, а Сталин предложил, и это была цель Сталина, этот секретный протокол о разделении Польши. У выніку таемных дамоўленасцяў у верасні 1939-го хаўруснікі падзялілі Польшу. Хутка Савецкі Саюз акупаваў краіны Балтыі, Эстонію, Латвію, Літву, напаў на Фінляндыю. У выніку гэтага пакту заходняя Беларусь, як і заходняя Украіна адышлі да Савецкага Саюзу. Таму для беларускага народу гэта такая супярэчлівая дата, таму што з аднаго боку адбылося ўз'яднанне беларусаў як аднаго народа, але мы таксама памятаем, што з прыходам Савецкага Саюзу на былыя ўсходнія крэсы, то бок у заходнюю Беларусю, у заходнюю Беларусь там пачаліся рэпрэсіі. Колькасць ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў у Беларусі дакладна невядомая. Частка архіваў дасюль засакрэчаная. Але толькі паводле адкрытых справаў Камітэту дзяржаўнай бяспекі да 1953 года, моманту смерці Сталіна, ад ягонага рэжыму пацярпелі больш за 250 тысячаў нашых суайчыннікаў. Зрэшты, сучасныя ўлады пра гэта ўспамінаць не любяць. Беларускія ўлады, так уже склалася, асабліва вот апошнія 4 гады, взяли эти основы для своей политики памяти, политики идентичности советской минулой, с особливым акцентом на Другую Всесветную войну, со спробами реабилитовать советскую владу на вот неким, пока что еще такими дробнымі крокамі па рэабілітацыі Сталіна. Падпісанне акту мела і іншыя цяжкія наступствы. Дзеянні дыктатарскіх рэжымаў прывялі да пачатку Другой сусветнай вайны. У самым крывавым узброеным канфлікце ў гісторыі чалавецтва брала ўдзел 61 дзяржава. Па розных падліках яе ахвярамі зрабіліся ад 50 да 75 мільёнаў чалавек.
Паводле генеральнай пракуратуры сярод загінулых каля 3 мільёнаў беларусаў. Пакт Молотова-Риббентропа – это фактично досягнение домовленности поміж диктаторами, то есть якія дзеляць паміж сабою Еўропы. І тут вельмі важна, каб мы зноў не потраплялі ў такія сітуацыі, калі дасягаюцца нейкія таемныя дамоўленасці, якія потым вызначаюць наш лёс. 2 гады таму у прамове, прысвечанай Дню памяці ахвяраў злачынных рэжымаў, кіраўніца Еўракамісіі Урзуля фон дэр Ляйен зазначыла: Пуцін вярнуў жахі вайны ў Еўропу. Пры гэтым суудзельнікам Крымля выступае і лукашэнкаўскі рэжым. Кацярына Гардзеева, Белсат. Спёка без дажджоў. Такое надвор'е прагназуюць сіноптыкі на выходныя. Тэмпература паветра будзе вышэй за 30 градусаў. Гарачым мае быць і апошні тыдзень лета. Лавіце сонечныя прамяні, але захоўвайце пільнасць. Я ж, Анастасія Русецкая, развітваюся са спадарствам. Да новых сустрэчаў.